Спецыяльную камісію, якая правярае гатоўнасць устаноў адукацыі да новага навучальнага года, 14-я Барановіцкая школа сустракае бліскучай падлогай, новенькімі партамі і лёгкім пахам фарбы. Значит, во всех кабинетах косметический ремонт сделан, поэтому, в принципе, ждем детей. Метр за метром члены камісіі ацэньваюць, як праведзены рамонтныя работы, функцыянал і утульнасць памяшканняў. З-пад увагі не выпускаецца ніводная дробязь. Где защитную арматуру поставьте на этот плафон? Возможно, сняли, когда делали уборку, сняли, когда мыли. Установится, да. У верасні тут чакаюць каля 1500 школьнікаў, і да іх прыходу зроблена сапраўды нямала. Выкананы ўсе прадпісанні санітарных служб, сярод якіх установка 4 водонагравальнікаў. Мы обращаем внимание также на работу пищеблока, чтобы все холодильное технологическое оборудование работало, чтобы были готовы спортивные залы, спортивные площадки, достаточно было инвентаря для занятия физкультурой и спортом, чтобы было достаточно школьной мебели, значит, для младших классов парты с наклонной поверхностью, а также для всех школьников должны быть конторки установлены. Ва ўсіх класах і памяшканнях зроблены бягучы рамонт. У 4 капітальны цалкам заменена 5 камплектаў мэблі. Усяго на рамонтныя работы, у тым ліку на добраўпарадкаванне тэрыторыі і спартыўнай пляцоўкі было затрачана каля 30 000 рублёў. У сярэдняй школе нумар 13 да навучальнага года таксама гатовы. Тут значна абнавілі харчблок. З'явілася новая сістэма вентыляцыі, стэлажы, катламыйкі. Вось-вось паступіць новае абсталяванне для падагравання страў, электрапатэльня і іншае. Не пазнаць сталовую і буфет. У некалькіх кабінетах і майстэрнях заменены вокны. А ў холе сапраўдны твор мастацтва да года малой радзімы. Справа рук аднаго з педагогаў школы. За летний период, в 5-й трудовую четверть, подготовлено очень много учебных кабинетов, и объемы работ восхитят не только наших взрослых, но и, конечно же, наших детей. Закуплено новое оборудование в конференц-зал, сделан капитальный ремонт 4 учебных кабинетов. У Барановичах сёлета на падрыхтоўку устаноў адукацыі з гарадскога бюджэта было выдаткавана каля 730 000 рублёў. Яшчэ 1 300 000 сродкі з апякунскіх саветаў ад спонсораў і шэфскіх арганізацый. В подавляющем большинстве все учебные заведения города к новому учебному году готовы. Конечно, комиссии при осмотре учреждений образования выявляются какие-то мелкие недочеты. Руководителям ставятся конкретные сроки по их устранению. Это буквально пару дней, потому что все эти недочеты, они носят, как правило, очень незначительный характер. У Барановичах пашпарты гатоўнасці падпісаны ўжо прыкладна ў палове дашкольных і сярэдніх устаноў адукацыі. Да канца месяца гэтая работа павінна быць завершана. Алена Ракуць, Аліса Грыгарчук, Міклай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».